замазаць у крыві і злачынствах як мага больш людзей. Пры ўвядзенні надзвычайнага становішча ахоўваць важныя аб'екты і страляць у сваіх суайчыннікаў будуць ратавальнікі. Не, гэта не памылка, не абгаворка нейкая. Гэта афіцыйная заява прызначанага Лукашэнкам міністра надзвычайных сітуацыяў Вадзіма Сіняўскага. Тут паўстае толькі адно пытанне. Няўжо маладыя людзі, калі ідуць і выбіраюць цяжкую прафесію пажарнага, няўжо яны мараць пра тое, што будуць забіваць іншых людзей? Вітаю, шаноўнае спадарства. З вамі Вітаў Ціўчык. Гэта студыя ў суботу. І ўжо зараз мы падсумуем найважнейшыя тэмы. Івашына ў карцар, Статкевічу не ўключылі ацяпленне. Рэжым працягвае катаванне палітвязняў. Просто поздзекацца, тому што маюць уладу яго трымаць за кратамі. Нюрнберг. Гатавіна павешання Рыббентропа. Што чакае лукашэнкаўцаў? Вядома, універсальная юрысдыкцыя дазваляе пакараць не толькі тых, хто даваў загады, але і тых, хто іх выконваў. Кацярына Андрэева і Дар'я Шульцова. Журналісты нумар 1 у Еўропе. Ці 2 гады ў беларускай калоне не занадта высокая асабістая плата, каб выканаць жаданне свету ведаць, што адбываецца на вуліцах Менску. Журналіста палітвязня Дзяніса Івашына ўжо ў 4-й раз чакае карцар. Сергей Ціханаўскі рыхтуецца да найстражэйшага тэрміну. Мікалай Статкевіч вымушаны быць у камеры без ацяплення і замярзаць. Вось такія катаванні ў беларускіх турмаў для палітычных вязняў. Між тым, сям'я Самсонавых таксама зазналі гэтыя здзекі рознага кшталту. І напярэдадні акурат яны сталі героямі зліву чарговага кіберпартызанаў. Падрабязней пра ўсе гэтыя умовы і абставіны ў матэрыяле Надзеі Бельскай. Беларускія турмы месцы катаванняў, бо вядома, цяпер не да законаў. На ўласным досведзе гэта адчула жыхарка Барысава Святлана Самсонова. Кажа, холодно было настолькі, што валасы пакрываліся інеем. Был октябрь месяц, получается, я с пятницы по понедельник сидела в камере в одиночке, сидела, было очень холодно, было открыто окно, вот, на просьбу закрыть окно мне никто никак не реагировал. Получается, со мной не разговаривали, мне только еду приносили. Летась, як і сотні іншых сем'яў, Святлана з мужам Іванам не засталіся ў баку ад беларускай рэвалюцыі. В принципе, забрали сначала мужа, а я уже просто пришла, чтобы, как говорится, мужа отстоять, не получилось. Пасля затрымання ў судняў, штрафаў на 125 базавых і 3 крыміналак для Івана асуджэнцы апынуліся ў Польшчы, бо для рэжыму Лукашэнкі Самсонавы арганізатары пратэстаў. Учора гэта прагучала ў зліве кіберпартызанаў, дзе высокія міліцэйскія начальнікі абмяркоўвалі, як варта катаваць людзей у ізалятарах. Летась у жніўні актывіст еўрапейскай Беларусі Леонид Кулакоў адчуў на сабе, што такое ІЧУ. Паўдня без ежы, матраца ды іншых умоваў ён правёў на Акрэсціна. Цяпер за гэта з яго хочуць пагнаць 13 рублёў. Актывіст не разумее за што і прынцыпова адмаўляецца карміць сістэму. Если я за Жодина оплатил все это пребывание, да, там более-менее что-то было, значит, просто, как на Жодина было, там 6-местная камера, нас набили 30 человек, там набили. Плюс мне ногу покалечили, колено переломили там. Знаете, но я все-таки оплатил, да бог с ним. Оплатил, потому что там кормили, все нормально. А здесь вообще ничего. Калі пра катаванні ў ІЧУ могуць распавесці тыя, хто ўжо адседзеў свае сотні, то атрымліваць звесткі з СІЗА значна цяжэй. Перабой з ліставаннем адваката без права раскрыцця інфармацыі. Але нават нягледзячы на гэта, навіны на волю ўсё ж такі прыходзяць. Палец зняволенага журналіста Дзяніса Івашына, якога трымаюць у гарадзенскім СІЗА, 4-й раз чакае карцар. За што і калі гэта адбудзецца, невядома. Вядомы толькі тэрмін – 6 сотняў. Конечно, гэта своеасаблівая такі форма ціску, катавання, каб просто поздзекацца, тому што маюць уладу яго трымаць за кратамі. Давайте мы яшчэ што-небудзь выдумаем. Сидзіце, так лёгка, так мовіць. Давайте мы яшчэ горш што-небудзь прыдумаем. Іншыя захады ўжываюць у гомельскім СІЗА, дзе трымаюць палітыка Мікалая Статкевіча. Пераводзяць з камеры ў камеру. Апошняя падчас дажджу працякае, кажа жонка вязня Марына Адамович. Пэўны час там нават не было ацяплення, пры тым, што цалкам па СІЗА яго ўключылі. З апошняга ліста, датаванага 10-м, ён напісаў, што літаральна, той же літаральна дзень, ці напярэдадні, цяпло
было включено. Правда, батареи ледь-ледь теплые, але, як ён написал, уже можно сядзець без шапки. Ну, вот. Цяпер у гомельскім СІЗА разам з Мікалаем Статкевічам свайго прысуду чакаюць яшчэ 5 чалавек. Яны звязаны адной крымінальнай справай. Сярод іх і Сергей Ціхановскі. Піша табе завадатар банды, якому пагражае каля 15 гадоў. Кажа, у адным з апошніх лістоў паліцняволены і дадае: неўзабаве мусіць быць вырак. У гэтыя самыя хвіліны ў беларускіх турмах пакутуюць 812 паліцняволеных. Сёння праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі яшчэ 8 асобаў. Надзея Бельская, Белсат. Беларускі айцішнік Сергей, які апублікаваў жахлівыя, проста жудасныя кадры катаванняў з расійскай турэмнай больніцы ў горадзе Саратаў, паспяхова апынуўся ў Францыі, зрабіў таксама селфі з мясцовага аэрапорту імя Шарля де Голля. І цяпер беларускі айцішнік плануе прасіць палітычнага прытулку ў гэтай краіне. 6 дзён таму праект «ГУЛАГу нет» апублікаваў інтэрв'ю з Сергеем, які перадаў праваабаронцам 40 гігабайт відэа з катаваннямі ў саратаўскай турэмнай больніцы нумар 1. У 2013 годзе супрацоўнікі ФСБ затрымалі Сергея з торбаю, у якой было некалькі кілаграмаў сінтэтычных наркотыкаў. Першыя месяцы ён правёў у падкантрольным ФСБ СІЗА ў Краснодарскім краі, дзе яго білі і катавалі. З прысудам у 9 гадоў строгага рэжыму маладога беларуса ў канцы 2015-го этапавалі ў калонію нумар 10 у Саратаўскай вобласці. Калі адміністрацыя калоніі даведалася, што ён праграміст, яго прымусілі кіраваць камп'ютарнай сеткай турмы і забяспечваць доступ да відэафайлаў усёй расійскай пенітэнцыярнай сістэмы. Першыя відэакадры, на якіх турэмшчыкі здзекуюцца з вязняў, гвалтуючы іх ручкаю для швабры дзеля таго, каб выбіць патрэбныя паказанні, з'явіліся ў сеціве некалькі тыдняў таму. Усяго было выкладзена 5 відэа, якія змяшчаюць сцэны катаванняў. Паводле іх распачалі некалькі крымінальных справаў. Кіраўнік управлення федэральнай службы выканання пакаранняў Алексей Фядотаў і 4 працаўнікоў больніцы звольненыя. Прызначаны Лукашэнкам міністр па надзвычайных сітуацыях Вадзім Сіняўскі заявіў, што калі раптам спатрэбяцца, ратавальнікі будуць браць зброю ў рукі і страляць, а таксама ахоўваць важныя аб'екты. Вось такая заява раптоўна з'явілася на сайце МНС. Цяпер наша міралюбівая краіна зазнае сталы вонкавы ціск розных дэструктыўных сілаў. У гэтым кантэксце вялікая роля надаецца беларускім ратавальнікам. На МНС у выпадку надзвычайнага становішча ускладаюцца задачы аховы важных аб'ектаў і спынення беспарадкаў, калі спатрэбіцца са зброяй у руках. Пры гэтым дзяржаваю гарантуецца прававая, сацыяльная і асабістая ахова працаўнікоў МНС, а таксама чальцоў іхных сем'яў. Цяжка гэта каментаваць усё. Губазік, між тым, спадарства яшчэ раз патлумачыў сваю думку, ці будуць прыцягвацца да адказнасці падпісчыкі тэлеграм-каналаў. Тут далей цытата. Тэлеграм-канал можа прызнавацца як экстрэмісцкім матэрыялам, так і экстрэмісцкім фармаваннем, тлумачыць начальнік аддзела Губазік Вячаслаў Арлоўскі. Калі ў яго статус экстрэмісцкага фармавання, то яго падпісанты сапраўды могуць стаць фігурантамі крымінальных справаў. Што тычыцца падпіскі на каналы, якія прызнаюцца экстрэмісцкімі матэрыяламі, то яна пакуль не караецца. Але пры адной умове, калі падпісант не аказвае падтрымку ў папулярызацыі канала, а гэта значыць не рэпосціць, не перавозіць грошай, не злівае туды інфармацыю. Калі пералічаныя дзеянні ёсць, то падпісчыкі, адпаведна, прыцягваюцца да адміністрацыйнай адказнасці. Канец цытаты. Аднак пакуль спадарства з тлумачэнняў сілавікоў увогуле незразумела, якія тэлеграм-каналы будуць прызнавацца экстрэмісцкімі фармаваннямі і пры якіх умовах. Між тым, ад гэтых сумных навінаў да навіны такой ўсё ж такі з такім аптымізмам і гонарам. На фестывалі «Прыз Еўропа» у намінацыі «Еўрапейскія журналісткі году» перамаглі нашыя зняволеныя каляжанкі, журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Узнагароду ўручылі ў нямецкім Пацдаме. Гэта фестываль, спадарства, гэта найбуйнейшая журналісцкая імпрэза ў Еўропе, якая яднае як онлайн-выданні, гэтак таксама і традыцыйныя тэлевізія і радыё. Фрагмент абвяшчэння ўзнагароды ўжо зараз у нашым эфіры. Thank you very much. They really deserved it. Вялікі дзякуй. Яны сапраўды гэтага заслугоўваюць.
паважаная Кацярына Андрэева, паважаная Дар'я Чульцова, мы ўзнагароджваем вас і вашу працу сёння ўвечары, вашу адсутнасць. Дарагія сябры, паважаныя калегі, спадары і спадарыні, спынімся на хвілінку, каб падумаць, што гэта значыць, у адсутнасць, каб наша фантазія пайшла туды, дзе ты, Кацярына, і ты, Дар'я. Што вы маглі б рабіць у гэты час? Цяпер вы прыкладна за 1500 кіламетраў адсюль, замкнёныя ў жаночай папраўчай калоніі нумар 4 ў Гомлі, як зняволеныя з экстрэмісцкімі схільнасцямі, толькі за тое, што выконвалі сваю працу. Ці 2 гады ў беларускай калоніі не занадта высокая асабістая плата, каб выканаць жаданне свету ведаць, што адбываецца на вуліцах Менску. Ці вартае яно было таго, мы не можам адказаць на гэта. Мы можам сказаць «дзякуй». Пра імперыялістычныя вось такія захцянкі і планы Расіі гаворыцца даўно, асабліва пасля анексіі Крыму, пасля развязвання вайны на Донбасе, таксама пасля абясцэньвання такой дэгуманізацыі гісторыі беларускага і украінскага народаў. Але ўсё ж такі, як адзначаюць аўтары кніжкі «Выжыць побач з імперыяй. Агрэсія сучаснага Крамля», пагроза, якую уяўляе з сябе Расійская Федэрацыя, гэтую пагрозу акурат на захадзе ў Еўропе вельмі часта недаацэньваюць. Цяпер асабліва пагрозу Расіі адчувае на сабе Беларусь, якая вось апанаваная гэтым рэжымам, падтрыманым з Крамля. Галоўны рэдактар «Камсамольскай правды» Уладзімір Сунгоркін у інтэрв'ю тэлеканалу RTVI распавёў акалічнасці затрымання журналіста КП Геннадзя Мажэйкі ў маскоўскім аэрапорце. Паводле яго, удзел у гэтым бралі расійскія спецслужбы. Припроводили в самолет на Минск. В Минске его встретили сотрудники КГБ, Белоруссии. На нядаўняй сустрэчы ў Менску міністра замежных справаў Расіі Лаўрова з беларускім калегам Уладзімірам Макеем абмяркоўвалася ситуация вакол «Комсомольской правды». Есть общее понимание необходимости сделать все, чтобы российские СМИ в Беларуси и белорусские СМИ в России работали в максимально комфортных условиях. У нас есть некоторые идеи, которые мы будем реализовывать в ближайшее время. Іншай рэакцыі на выстаўленне абвінавачання беларускай камсамолцы і блакавання сайту не было. Лукашенко цяпер выглядае, нягледзячы на жнівень мінулага года, як эфектыўны гаўляйтар, эфектыўная асоба, якая кантралюе сітуацыю ў межах Беларусі. Пуціну змяняць яго на іншую асобу, якой ён не ведае, крыху рызыкоўна. А тым больш з пункту гледжання Пуціна і Крамля Лукашенко дае рады сваёй працы. Згодна з даследаваннем медыаспажывання беларусаў, праведзенага ў жніўні гэтага года арганізацыі «Болтык Інтэрнэт Полісі» ініцыятыў, сярод беларускай аудитории теперь досыць популярные российские СМИ. На 10 пунктов впереди, перед белорусскими национальными каналами, находятся российские телевизионные каналы. Росія мае машину пропаганды. Расія мае машыну прапаганды, а ёй супрацьстаяць дзіцячыя машынкі. Расія стварыла прапаганду, якая папросту прамывае мазгі і робіць гэта па-майстэрску. Робіць гэта на некалькіх узроўнях. Узровень Russia Today, узровень Спутник Медыа. Ці адбудзецца неўзабаве паглынанне Беларусі Расійскай Федэрацыі, адмыслоўцы казаць не бяруцца. На іхнюю думку, гэткім захадам павінны супрацьстаяць і суседнія краіны, бо робіцца відавочнай пагроза для іх. Марыля Дакуцька, Белсад. Ужо зараз у студыі спадар Уладзімір Астапенка, былы амбасадар Беларусі ў Аргентыне, а цяпер прадстаўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення. Добрый вечар, спадар Уладзімір. Добрый вечер, вітаю вас, ваших глядачоў. Вы вось акурат нядаўна вярнуліся з канферэнцыі ў Нюрнбергу, акурат прысвечаная беларускім падзеям. А сёння такая гістарычная дата, акурат гадавіна, бо 16 кастрычніка 46-го году міністра замежных справаў Трэцяга райху Йоахіма фон Рыббентропава такі вось яму прыгавор далі, павешання. Такая вось карэляцыя, акурат тое самае месца, тое таксама злачынны рэжым і цяпер таксама меркаванне, што рабіць з злачынным рэжымам у Беларусі. Ну да, действительно, по инициативе Народного антикризисного управления была организована международная правовая конференция. Она состоялась в известном городе Нюрнберге 11 октября и, в принципе, дата ее проведения совпала с 75-летием завершения первого Нюрнбергского процесса, на котором суду были преданы основные нацистские преступники. Понятно, что мы не случайно выбрали этот город.
Понятно, что мы не случайно выбрали вот эту сферу международного права, потому что Нюрнберг для всего цивилизованного человечества означает то место, где впервые по окончании разрушительной Второй мировой войны лучшие юристы мира пришли к выводу о том, что преступления против человечества не должны оставаться безнаказанными, даже если за них не предусмотрена ответственность по национальному законодательству. И впервые в Нюрнберге появилась вот эта концепция универсальной юрисдикции, и были выстроены обвинения нацистским преступникам за преступления против человечности. И да, эти приговоры были объявлены уже в 1946 году, приведены в исполнение. Поэтому мы сейчас сделали первый шаг на этом направлении, но мы полны решимости идти дальше. Сапраўды, калі мы кажам пра нацысцкі рэжым, тады вось падчас Нюрнбергу ва ўсім свеце было разуменне, што гэта злачынны рэжым, што гэта нейкае надзвычайнае зло, якое яшчэ не мела прэцэдэнту ў такім маштабе ў гісторыі чалавецтва. Аднак вось калі мы кажам пра Лукашэнку, ці ёсць вось такое разуменне такога узроўню, што трэба яго судзіць і яго пасобнікаў менавіта міжнародным судом, што гэта нешта, што выходзіць па-за рамкі нейкай унутрана-беларускай справы? Ну, мы понимаем, что здесь есть ряд возможных вариантов развития событий, да, в том числе и Международный суд. Хотя мы начинаем с тезиса об универсальной юрисдикции, который предполагает, что если совершаются преступления против человечности, а эти преступления достаточно четко прописаны в международном праве, то любая страна, независимо от места их совершения, независимо от того, кто является пострадавшим в таких преступлениях, может начать и проводить соответствующее расследование. И именно это направлен призыв, наш первый призыв к демократическим странам. Мы знаем о том, что такие процессы уже начаты в Литве, в Польше, в Чехословакии, в Германии. Мы понимаем, что эти процессы в принципе являются достаточно беспрецедентными в современных условиях. И есть определенные юридические нюансы, связанные со сложностями вызова свидетелей, к примеру, со сложностями заслушивания всех вовлеченных сторон, со сложностью проверки или перепроверки каких-то фактов. Но мы исходим из того, что нашими правозащитниками уже собрано достаточное количество доказательств, которые позволяют такие процессы начинать. Кроме того, сбором доказательств занимается и международная платформа по ответственности для Беларуси, которая была создана рядом неправительственных организаций во главе с датской организацией Dignity, достоинство. Они также активно работают над сбором этих данных, и эти данные тоже могут быть использованы в рамках национальных расследований, в рамках универсальной юрисдикции. Згадали вы пра заведзеныя справы ў Літве, Польшчы, Германіі, таксама Чэхіі, але пытанне, ўсё ж такі справы заведзеныя, асаблівых навінаў з гэтых краінаў не чуваць. Неяк вельмі, здаецца, тармозяцца гэтыя ўсе працэсы. Ну, любой юридический процесс – это не дело одного дня. Да? Мы знаем о том, что при всей очевидности фашистских преступлений как минимум год ушел на подготовку первого приговора. Затем этот трибунал работал еще 3 года. Так что на это время уходит. Особенно сложно, когда речь идет о каких-то процессах с международным элементом. Это связано и с переводом документов, и с подготовкой любых процессуальных действий на иностранных языках. Но, с другой стороны, да, мы понимаем и констатируем, что сегодня пока еще не сформировалась такая активная политическая воля в тех странах, где эти процессы идут. И, кстати, на конференции звучал достаточно искренне тезис одного из действующих юристов о том, что нужно не повторять ошибок прошлого, да? Нужно учесть опыт 30-х и 40-х годов, когда предпринимались попытки, что называется, умиротворить агрессора, да, и попытаться договориться с ним или выстроить с ним какие-то отношения на альтернативных принципах, а в конечном итоге это все равно все привело к Нюрнбергскому трибуналу. А на этом фоне делается тоже достаточно активный вывод и призыв к современным политикам, к современным чиновникам, к судьям,
учесть ошибки прошлого, оценить объективно и беспристрастно то, что происходит в Беларуси. В нашем понимании это оценивается только как преступление против человечности. И, соответственно, если такие оценки будут сделаны, то и для них, под них должны быть начаты, развиты, доведены до логического завершения соответствующие правовые процессы. Вось тое падсумаванне, якое выдала каманда народнага антыкрызіснага ўпраўлення пасля канферэнцыі ў Нюрнбергу, там гучалі 4 пункты. Першае, тое, што вы ўжо згадалі, акурат гэта універсальная юрысдыкцыя, таксама заклік да заходніх краінаў, каб яны паскорылі ўсё ж такі гэта юрыдычныя працэсы, каб гэта ўсё было хутчэй. Другі пункт гэта ўнясенне вас, прынамсі, пытанне ўнясення асабіста Александра Лукашэнкі ў спіс тэрарыстаў. Трэці пункт гэта зноў-такі у хуткім парадку прыярытэтным прыняць рашэнне пра стварэнне міжнароднага трыбуналу у справе Беларусі. Чацвёрты пункт апошні гэта увогуле непрызнанне Лукашэнкі і ягонага таксама ўраду, як тых, хто прэзентуе ўладу ў Беларусі, хто прэзентуе беларускі народ. Вось гэты пункт пра ўнясенне Лукашэнкі ў спіс тэрарыстаў. Гэта ўвогуле рэальна, каб чалавека, які функцыйна справуе ўладу, як бы функцыйна займае ўладу ў краіне, каб яго ўнеслі ў такі спіс? С юридической точки зрения, как нам кажется, для этого есть все предпосылки. Потому что сегодняшние действия режима в Беларуси мы оцениваем как действия оккупационной администрации, по сути, в концентрационном лагере. Страна живет в условиях военного положения. Только это военное положение формально не объявлено. У нас подавлены все основные политические права и свободы. У нас закрыты границы. У нас полностью провалено правосудие. У нас творится беспредел на всех уровнях, да, и все это можно назвать одним емким термином запугивание населения в политических целях. Это как раз один из признаков преступления терроризма. А второй всем известный случай – это принудительная посадка самолета компании Ryanair. Многие европейские политики уже сегодня публично оценивали эти действия как акт государственного терроризма. Понятно, что такую оценку политическую нужно довести до оценки юридической, но у нас есть достаточно аргументов и энергии с нашей стороны. Сейчас, я так понимаю, что все эксперты ожидают доклада Международной организации гражданской авиации ИКАО, который ожидается в конце октября. И понятно, что на этой основе будет выстраиваться и дальнейшая линия поведения. А вот последнее, что добавил режим в эту копилку, скажем так, это гибридная война и, по сути, торговля людьми, которую мы наблюдаем сегодня на границах Беларуси со странами Европейского Союза, с Латвией, Литвой и Польшей. Так что правовых предпосылок для того, чтобы такой вопрос поднимать и задавать, у нас более чем достаточно. И мы исходим из того, что мы сможем найти заинтересованных юристов, которые будут продвигать эту тему в правовых системах Европейского Союза и на абсолютно доказательной базе, на соревновательной базе, в условиях справедливого и беспристрастного суда мы будем пытаться эту точку зрения доказать. Спадар Владимир, ведаем, што тых, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі, яны пастаянна раскідваюцца словамі экстрэмізм, тэрарызм у дачыненні да палітычных апанентаў. У спісах экстрэмістаў і тэрарыстаў у нас аўтары, журналісты тэлеграм-каналаў, у нас Святлана Ціхановская таксама падазраваная ў тэрарызме паводле лукашэнкаўскай вось гэтай логікі. Пытанне, ці ўвогуле ёсць такая магчымасць, каб стварыць спіс сапраўдных тэрарыстаў, прынамсі тут на захадзе, і каб іх неяк падаваць у базы Інтэрполу, як яны гэта робяць для сваіх палітычных апанентаў. Бо мы ведаем гэтае прозвішча, як, напрыклад, Шапецька, гэта начальнік ізалятару на Акрэсціна, там, героі апошніх зліваў, гэтыя нешчасныя падвойскі, Казлоў, Максімовіч, начальнік Менскага МАПу Балаба. Ну, ці гэта ўвогуле вось рэальная нейкая такая рэалізуемая инициатива? Ну, вы видите, вы начали с того, что режим уже объявил террористами там десятки людей, и я, как понимаю, белорусская Фемида не сильно озадачивалась ни поиском доказательств, ни проведением каких-то судебных расследований, а сразу резко пошла в атаку. Да? Европейское правосудие, оно все-таки построено на уважении права, и, наверное, таких быстрых действий мы ожидать от этой системы не можем, но
еще раз, в рамках доказательного рассмотрения вопроса в суде, мы можем к этой точке прийти. И при наличии, еще раз говорю, доказательств, которые будут представлены в суде, которые будут защищены в суде при принятии соответствующих решений, такие последствия, я надеюсь, могут наступить. На вашу думку, беларусам, якія з'ехалі з краіны пасля катаванняў, на якія краіны ім варта разлічваць у плане універсальнай юрысдыкцыі, якія, скажем так, прокуратуры якіх краінаў больш прыязна ставяцца да такога тыпу ініцыятывы? Ну, мне хотелось бы сказать, что всех стран к этому готовы. К сожалению, это не так. Если коротко отвечать на ваш вопрос, то чем западнее от Беларуси, тем меньше интерес или меньше шансов добиться эффективного рассмотрения этих вопросов. Литва, Польша, Чехия, Германия – это наши ближайшие соседи на Западе. Вот их законодательство к этому готово. А законодательство Франции сегодня может начинать такие дела, но только при наличии, скажем так, твердого французского элемента в них. Либо французский пострадавший, либо французский обвиняемый, да, если преступление совершилось за пределами Франции. Хотя, как нам рассказали на конференции французские специалисты, сегодня во Франции стоит вопрос об изменении законодательства для того, чтобы оно было более универсальным. Поэтому, я так призывать далеко наших пострадавших не буду. Я думаю, что в соседних с Беларусью странах достаточное количество и правозащитных организаций, и квалифицированных юристов и специалистов, которые могут им оказать необходимую помощь. Спадар Владимир, дзякуй вам вялікі за гэты каментар. Дзякуй за тое, што вы так патлумачылі для нашых тэлегледачоў, якія ёсць цяпер навіны ў справе гэтага такога ціску, а таксама ўсё ж такі некай, прынамсі, дарогі для пакарання злачынцаў, калі не ў Беларусі, то за мяжою. Владимир Остапенко, былы амбасадар Беларусі ў Аргентыне, а цяпер прадстаўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, быў маім спадарства госцем. І вось яшчэ трошкі на момант у працяг таго, што казаў спадар Владимир пра універсальную юрысдыкцыю і акурат таксама пра французскую сітуацыю, пра заканадаўства ў Францыі. Наша калега Юлія Лабанова паразмаўляла з юрысткай з Парыжу Махо Вансон. Калі ласка, вашай увазе гэты каментар. Вітаю спадарства. Пра універсальную юрысдыкцыю і тое, як яе можна прымяніць у беларускай сітуацыі, мы паразмаўляем з французскай юрысткай Мао Вансон. Вітаю, спадарыня. Што такое універсальная юрысдыкцыя, паводле якога прынцыпу яна працуе? Вітаю. Мэта універсальнай юрысдыкцыі спрыяць дзяржаве ці міжнароднаму трыбуналу пераследаваць меркаваных злачынцаў за канкрэтныя дзеянні, незалежна ад таго, дзе злачынства было здзейсненае, незалежна ад нацыянальнасці ахвяры і нацыянальнасці злачынцы. Звычайна ж можна пераследаваць толькі злачынствы, звязаныя з краінай, на тэрыторыі якой яны былі здзейсненыя, грамадзянінам якой ёсць злачынца, калі злачынства здзейсненае супраць грамадзяніна гэтай краіны. Як універсальная юрысдыкцыя працуе ў Францыі? У Францыі універсальная юрысдыкцыя працуе толькі з пэўнымі правапарушэннямі, прадугледжанымі крымінальна-працэсуальным кодэксам. Гэта магчыма пры здзяйсненні катаванняў, аднак тут вельмі важны крытэр. Асоба, адказная за гэтыя дзеянні, або злачынца, мусіць быць на французскай зямлі падчас судовага пераследу і вынясення прысуду. Гэта найбольшая складанасць у Францыі, каб распачаць механізм універсальнай юрысдыкцыі. Што механізм універсальнай юрысдыкцыі можа азначаць для рэжыму Александра Лукашэнкі? Складана сказаць цяпер, бо адказнай асобы ці злачынцы гэтых дзеянняў, учынёных рэжымам, няма ў Францыі на гэты момант. Таму пакуль немагчыма разглядаць гэтыя выпадкі ў судах цяпер. Ці будзе ў такім выпадку універсальная юрысдыкцыя папярэджваць рэжым ад наступных злачынстваў? Усе крымінальныя выпадкі, у тым ліку расследаванні паводле крымінальнай юрысдыкцыі, маюць тэрапеўтычную сілу. Ты бачыш, што ёсць магчымасць быць пакараным, вядома, ты трымаеш гэта ў памяці. Аднак універсальная юрысдыкцыя разлічаная перадусім на працу пасля таго, як злачынства было здзейсненае. Гэта трэба ўлічваць. Ці ёсць магчымасць паводле універсальнай юрысдыкцыі пакараць сілавікоў, ананімных выканаўцаў злачынстваў, якія здзейснілі іх у дачыненні беларусаў?
Вядома, універсальная юрысдыкцыя дазваляе пакараць не толькі тых, хто даваў загады, але і тых, хто іх выконваў. Найбольш складаная задача сабраць сведчанні, звязаныя з канкрэтным выпадкам і канкрэтнымі сілавікамі, бо іхныя асобы не настолькі вядомыя, як асобы чыноўнікаў высокага ўзроўню, якіх ведае кожны. Можа быць, большасць беларускіх ахвяраў не ведаюць і не змогуць апазнаць людзей, якія выконвалі злачынствы. Гэта таксама пытанне. Я была ў Нюрнбергскім мемарыяле суда і ведаю, што некаторыя для сваёй абароны выкарыстоўвалі факты накшталт «мне проста загадалі». Я лічу, што ў беларускім выпадку гэтыя сілавікі таксама будуць казаць «мне далі загад, і я яго выконваў». Але паводле сённяшняга закону сказаць «мне загадалі, і я памыліўся» немагчыма. Проста не варта тых загадаў выконваць. Дзякуй вялікі. Пра універсальную юрысдыкцыю мы размаўлялі з французскай юрысткай Мау Вансон. Юлія Лабанова, Белсат. Вось так, спадарства, бачыце, ўсё ж такі ёсць імавернасць, ёсць магчымасці хоць нейкія міжнародныя супольнасці прыходзіць на дапамогу, калі ёсць унутраная бяда ў краіне, рэпрэсіі, вось гэты гвалт, катаванні, ўсё ж такі ёсць гэты прынцып універсальнай юрысдыкцыі. Яшчэ адна бяда, якая цяпер апанавала нашу краіну і, зрэшты, увесь свет, але ў нас гэта асабліва ў рэгіёне адчуваецца, гэта COVID-19. Ведаем, што адбываецца, пачалася новая 4-я хваля. Ужо зараз з намі на сувязі дарадца Святланы Ціханаўскай у міжнароднай палітыцы Франак Вячорка. Франак, добры вечар. Добрый вечер. Акурат вось на гэтым тыдні вы пісалі ў сувязі з гэтым выбухам эпідэміі ў Беларусі, вы пісалі пра тое, што па сутнасці можна было б мінімізаваць вось гэтыя ахвяры, гэтыя страты здароўя і жыцця людзей, калі б не пыха Лукашэнкі, што ў Беларусі маглі з'явіцца заходнія вакцыны. Ці маглі б вы для нашых тэлегледачоў падрабязней патлумачыць? Памылка ў палітыцы ў дачыненні да ковіда, якую зрабіў Лукашенко яшчэ ў 2020 годзе, не вызнаючы хваробу за небяспечную, яна працягваецца і цяпер. У снежні мінулага году падчас сустрэчаў з еўракамісарам Варгеліем Святлана Ціханаўская падымала пытанне, каб аднабакова прадставіць Беларусі доступ да вакцынаў, якія тады толькі распрацоўваліся, зацвярджаліся, але ўжо тады вызначаўся маштаб патрэбаў, і Беларусь магла атрымаць загадзя гарантаваныя вакцыны, якія дастаўляліся потым у сакавіку-красавіку тым краінам, якія пакінулі заяўкі. Потым у лютым мы накіравалі заяву на імя Еўракамісіі і Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў, каб вакцыны былі прадастаўленыя. Тады мы гаварылі пра 500 тысяч дозаў мінімум, колькі патрэбна на першы этап вакцынацыі. І гаварылі таксама, хто мог бы прафінансаваць, падтрымаць гэта. Ішла гаворка, каб тыя грошы, якія засталіся ад праектаў, накіраваных на Беларусь, каб гэтыя грошы пайшлі на прадастаўленне вакцыны і абсталяванне для ажыццяўлення, рэалізацыі гэтых вакцынаў. Тады паўстала пытанне, што беларускі бок не выказаў ніякага жадання. Беларускі бок, не лукашэнкаўскі бок, заклікалі далучыцца да праграмы COVAX, праграма, якая размяркоўвае вакцыны не толькі сярод еўрапейскіх дзяржаваў, але сярод іншых, і тады Лукашенко проста праігнараваў. Зараз улетку мы зноў звярнуліся з просьбай, і ўжо вакцыны былі гатовыя, вакцыны захоўваліся і на тэрыторыі Польшчы, і асобных вытворцы былі гатовы прадставіць некалькі сот тысяч дозаў вакцынаў, але не было рэалізатара, які б узяў адказнасць рэалізаваць гэтыя вакцыны на тэрыторыі Беларусі. Мы гаварылі з магчымымі НДАшнымі рэалізатарамі, гаварылі пра тое, што ААН мог бы быць вось гэтым гарантам, што вакцыны будуць рэалізаваныя. Гаварылі нават пра каталіцкі касцёл, які мог бы быць пасярэднікам у рэалізацыі вакцынаў, але ўсё, што рабіў Лукашенко ўвесь гэты час, ён ігнараваў гэтыя запыты. І вось літаральна на днях адбылася сустрэча з прадстаўніком Сусветнай арганізацыі здароўя, які зноў заклікае Лукашенко далучыцца да COVAX, каб беларусы маглі атрымаць вакцыны. І мне проста сорамна тое, што ў Беларусі кіруюць людзі, кіруе банда, якая проста дзеля задавальнення ўласных амбіцый, уласнай пыхі адмаўляецца ад замежных якасных сертыфікаваных вакцынаў. Я не ведаю, што павінна адбыцца, каб змяніць тае стаўленне Лукашэнкі. Але мне такое адчуванне, што ён гатовы ахвяраваць сотнямі тысяч жыццяў дзеля таго, каб, не дай Божа, не прынізіцца і не папрасіць ў развяз дапамагчы. То бок, проста досыць шакавальная гэта інфармацыя. Атрымоўваецца па сутнасці, што чалавек,
які функцыйна ўсё яшчэ захоплівае ўладу ў Беларусі, праз тое, што ён захоплівае гэту ўладу, ён не дапускае мільёны беларусаў, якія жывуць у Беларусі, да таго, каб запабегчы гэтай цяжкой смяротнай хваробе. Таксама Менавіта так і тут таксама Франак звяртае ўвагу тое, што офіс Святланы Ціханаўскай размаўляў з прадстаўнікамі заходнімі, таксама сусветнай арганізацыі, якая адказная за гэтыя вакцыны. То бок атрымоўваецца, што палітык, які знаходзіцца ў эміграцыі, як не дзіўна, атрымоўваецца, зрабіў больш для інтарэсаў беларусаў, для інтарэсаў іхнага здароўя, чым той, хто захоплівае ўладу ўнутры краіны. Любы адказны лідар, ён бы задбаў у першую чаргу пра здароўе сваіх грамадзянаў. Я разумею, што ў Лукашэнкі праблемы, што ён баіцца здрады з кожнага боку, і ён не можа прынізіцца і некага пра нешта папрасіць. Але вось гэта той момант, калі трэба пайсці на саступкі, калі трэба трошкі зняць свае ўласныя амбіцыі. Я разумею, што яму вельмі важна зараз утрымацца пры ўладзе. Ён ужо пайшоў ва-банк. Усе апошнія ягоныя дзеянні паказваюць, што ён ужо проста не пралічвае свае наступныя крокі. Але зараз людзі паміраюць у рэанімацыях. Зараз вакцынаў не хапае. Вакцынацыя арганізаваная кепска. Многія людзі не давяраюць Сінафарму і Спутніку. Яны павінны мець доступ да іншых альтэрнатыўных вакцынаў. Трэба любымі спосабамі вакцынаваць людзей. Беларусь зараз адна з найменш вакцынаваных краінаў у Еўропе. І гэта трэба мяняць. І гэта ганьба Лукашэнку, ягоным памагатым, якія не могуць вакцынацыю арганізаваць нармальным чынам. Чаму мы, беларусы, павінны плаціць за ягоную пыху і за ягоныя амбіцыі? Франак, тут яшчэ таксама звяртае ўвагу той факт, што нават бальшавікі, нават жахлівы дыктатар Сталін не адмовіўся ад амерыканскай дапамогі ленд-ліз падчас Другой сусветнай вайны. І бальшавікі таксама не адмаўляліся ад гуманітарнай дапамогі, калі быў голад у 20-х гадах у Савецкім Саюзе. А тут Лукашенка ў 21 стагоддзі сабе дазваляе такія выбрыкі. Так, але ж вы бачыце, што ён паводзіць сябе так не толькі ў дачыненні да вакцынаў. Ён зараз у аблозе, у яго адчування, што ўсе супраць яго. Зараз адбываецца некалькі важных працэсаў. На Генеральнай асамблеі ААН абмяркоўваюць беларускае пытанне, і мы чакаем, што ў бліжэйшыя некалькі тыдняў Генасамблея прыме, альбо асобныя дэлегацыі на Генасамблеі прымуць адмысловую заяву па Беларусі. Адбываецца расследаванне ICAO, якое павінна быць апублікаванае папярэднія вынікі 25 кастрычніка, гэта ўжо праз 1,5 тыдні, і там гучаць сур'ёзныя абвінавачванні ў фальшаванні дадзеных і ў фальшывым сігнале трывогі. Яны паведамілі аб закладзенай бомбе на борце самалёта, што не адпавядала рэчаіснасці. І зараз усе дзеянні ідуць да таго, што Лукашенко будзе прыцягнуты да трыбунала. Мы з вами думаем рацыянальна. Ён жа не думае рацыянальна. Ён не думае зараз пра сваю доўгатэрміновую будучыню. Ён зараз разумее, што для яго гэта пытанне нават не толькі прэзідэнцтва, а ягонага ўласнага жыцця. І ён паводзіць сябе вельмі імпульсіўна. І я проста думаю, што калі ён працягне гэтым жа чынам, то ягоныя ж людзі, тыя, хто вакол яго, кого вы бачыце зараз на экране, яны ж яго і першым здадуць. Ён проста вядзе Беларусь да неспрыяльнага сцэнару. Мы прапановваем ужо колькі месяцаў дыялог і перамовы. Ён жа вядзе да ўнутранага перавароту, да які можа адбыцца літаральна ў любы тыдзень. Да, магчыма, зараз пратэстаў на вуліцы няма. Выхад на вуліцы роўны турэмнаму тэрміну. Пераследу і катаванням у СІЗО КДБ. Але людзі, якія ўнутры рэжыму, яны ўсё больш і больш незадаволеныя. Гэта адчуваецца. І тое, што цяпер адбываецца, вось гэтая прафанацыя з крамлём і дарожнымі картамі, тое, што ён не можа забяспечыць народ вакцынамі, это ўсё проста прывядзе да расколу і да таго, што яго людзі здадуць першым. Згадалі вы пра выпадак з Ryanair, пра міжнароднае расследаванне пасадкі самалёту. Пытанне таксама ўсё ж такі рэжым увогуле нейкую аргументацыю выстаўляе на захадзе, штосьці спрабуе тлумачыць, чаму ён пасадзіў той самалёт?
Яны прадставілі цэлы шэраг дакументаў расследаванню ICAO, якія павінны паказаць, што Лукашенко не вінаваты. Вот перада мной зараз перад вачыма даклад Ryanair, які кіраўнік Ryanair перадаў Святлане Ціханаўскай, і там чорным па беламу напісана, як адбывалася сітуацыя. Калі пілоты Ryanair пыталіся беларускіх дыспетчераў, ці звязваліся вы з аператыўнай лініяй кампаніі, яны схлусілі, што так, мы звязваліся, але тыя не адказалі. І яны пераконвалі, што код трывогі чырвоны і трэба садзіць самалёт у Менску, бо бомба разарвецца пры умове, калі самалёт сядзе ў Вільні. Усе гэтыя довады аказаліся фальшывымі. Зараз яны спрабуюць перайграць, перайначыць, паказаць, што насамрэч такая трывога была. Памятаеце, быў мейл ад Аль-Каіды ці Талібана, адпраўлены з Пратон-мейлу. Так зараз яны пачынаюць, у тым ліку, гэтую гісторыю разгортваць, што сапраўды у іх было дастаткова падставаў, каб садзіць самалёт у Менску. Але мне здаецца, што у ICAO няма ілюзіяў. Яны прапаноўвалі Раману Пратасевічу сустрэцца з місіяй ICAO, і ICAO абачліва адмовілася. Дарэчы, пра Рамана Пратасевіча, калі ўжо загаварылі, Маккей падчас апошняга візіту ў Нью-Йорк на сесію Генасамблеі ААН, ён казаў, што Раман Пратасевіч можа ў любы момант выехаць з Беларусі. І ніхто яго не трымае, што таксама з'яўляецца абсалютнай хлуснёй. Як жа так? Вы затрымалі чалавека, абвінавачваеце яго ў экстрэмізме, пагражаюць гады турмы пад хатнім арыштам, і пры гэтым вы расказваеце бакі, што яго могуць вызваліць у любы момант. Гэта значыць, што яны спрабуюць разыгрываць розныя карты, яны тэстуюць міжнародную рэакцыю на вот розныя такія ўкіды з Раманам Пратасевічам у тым ліку. І потым прымаюць рашэнне ўжо на аснове рэакцыі заходніх краінаў. Франек, літаральна вось маем не шмат часу. Хацеў яшчэ запытаць пра прызнанне тэлеграм-канала Святланы Ціханаўскай так званым экстрэмісцкім, таксама пра новую крымінальную справу супраць яе, што нібыта яна сабе прысвойвае ўладу. Гэта відавочна таксама не тыя крокі, не гатоўнасць Лукашэнкі да дыялогу. Гэтае прызнанне экстрэмісцкім нічога не значыць. Гэта спроба запалохаць падпісчыкаў, каб яны адпісваліся, няма ніякіх заканадаўчых нормаў, якія прызнавалі падпісчыкаў удзельнікамі экстрэмісцкіх фармаванняў. Таму мэта была нагнаць тэрору. Наша з вамі задача не паддавацца на гэтыя заявы. Задача тэрору палохаць і ўвесці самацэнзуру, каб людзі самі адпісваліся, перасталі нешта посціць, каментаваць. Мы ж не павінны тэрору дазваляць панаваць над намі. Новая крымінальная справа – гэта, хутчэй за ўсё, рэакцыя на Нюрнбергскую канферэнцыю, якая адбылася на мінулым тыдні, якая абазначыла досыць ясныя шляхі да трыбуналу. Я думаю, таксама гэта рэакцыя на гатоўнасць развязу ўводзіць санкцыі. Праз 4 тыдні адбудзецца паседжанне міністраў замежных справаў развязу, і яны настроеныя закрываць лазейкі і пашыраць спіс санкцыянаваных лукашэнкаўскіх памагатых. Лукашенко зараз спрабуе падымаць стаўкі, а таксама падымаць цану для развязу далейшай эскалацыі, эскалацыі канфлікту, эскалацыі крызісу ў адносінах. І тут мы заклікаем еўрапейцам не паддавацца і не ісці на саступкі. Таму што тое, што робіць Лукашенко, гэта збольшага блеф. Франек, дзякуй вялікі за гэтую размову. Франек Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай міжнароднай палітыцы, быў маім гаспадарства госцем. Між тым, на ўздагон папярэдняй тэмы пра таксама катаванні ў турмах, акрамя таго, што катуюць людзей холадам, катуюць людзей кепскімі умовамі ўтрымання, вязняў катуюць таксама недопускам лекараў. І вось менавіта гэтаму былі прысвечаныя 2 акцыі ў Беластоку і Вільні беларускай дыяспары, каб усё ж такі лекараў дапускалі да палітвязняў. Для меня гэта важна як асабіста, тому што моя жонка таксама зараз знаходзіцца ў турме, зараз яна знаходзіцца ўжо ноччу ў гомельскай калоніі. І так, да і зараз прымяняецца катаванне. Аб належнай медычнай дапамогі тут нават размовы не ідзе. Ідзе размова хоць бы наданне проста людскіх умоваў утрымання ў турме.
все знаете, что произошло там с Витольдом Ашурком, да? Многие болеют коронавирусом, и по факту их просто, как бы, не оказывая помощь, убивает. И мы хотим привлечь внимание стран Европы, чтобы они обратили на это внимание, может быть, пошевелились и поскорее признали режим Лукашенко террористическим, потому что на сегодняшний день белорусская тюрьма — это не тюрьма, это концлагерь. Я сама на себе испытала все эти пытки, я видела их наглядно, я знаю их изнутри. И, к сожалению, это одна из самых больших проблем, тем более сейчас, когда бушует ковид. И людей специально заражают ковидом, людям не вызывают врачей. Зараз отец моей жены знаходится в СИЗА КДБ, это лидер партии БНФ Егор Костусов, який має великі проблеми зі здоров'ям, тобто він перехворів на коронавірус, проблеми з нирками від ліків, які там дають, і подозрення на онкологію. Тобто я лічу, що треба звертати увагу, що люди, які знаходяться за кратами, все одно повинні отримувати необхідну допомогу, і родні мусять відати, що з ними відбувається. Просим допустить к политзаключенным врачей и просим закончить нечеловеческое отношение к людям, которые пребывают в ИВС и в тюрьмах. Быў таксама на акцыі спадар Зміцер Антончык, зяць Рыгора Кастусёва. Сёння стала вядома, што лідару партыі БНФ працягнулі утрыманне ў СІЗА яшчэ на 2 месяцы, нягледзячы на кепскі стан здароўя. Між тым, спадарства, сёння роўна 17 гадоў, як адбыўся трэці лукашэнкаўскі рэферэндум. І адзінае пытанне, якое там паўстала, гэта ці дазваляеце вы першаму прэзідэнту Рэспублікі Беларусь Лукашэнку АР удзельнічаць у якасці кандыдата ў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у выбарах прэзідэнта, ці прымаеце частку першага артыкулу 81 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь у наступнай рэдакцыі. Прэзідэнт абіраецца на 5 гадоў непасрэдна народам Рэспублікі Беларусь на аснове ўсеагульнага, свабоднага, роўнага і прамога выбарчага права пры таемным галасаванні. Па сутнасці, вось у такой трошкі віціяватай форме беларусам прапанавалі тады скасаваць прыняты ў нармальных краінах максімум у 2 прэзідэнцкія тэрміны. Ужо зараз з намі на сувязі спадар Анатоль Лябецка, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у парламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформе, а таксама дэпутат Верхоўнага Савету 12 і 13 скліканняў. Вітаю вас. Добрый вечар. Спадар Анатоль, вось, уласна, першае пытанне да той фармулёўкі, якая была на рэферэндуме. Ведаем, што ўвогуле, згодна з артыкулам 112 выбарчага кодексу, цытата, на рэспубліканскі рэферэндум не могуць выносіцца пытанні, звязаныя з абраннем і вызваленнем прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Як так увогуле атрымалася, што пытанне, звязанае з прэзідэнтам, было вынесена тады на рэферэндум? Ну, пасля 96-го года гэта ўжо не з'яўляецца нечым дзівосным і надзвычайным. Канстытуцыйны пераварот адбыўся ў 96-м годзе, калі было парушана Канстытуцыя, не адзін яе артыкул і дзейнае заканадаўства, таму падзеі, якія адбываліся ўжо праз больш чым 10 гадоў, яны амаль праз 10 гадоў яны ўжо успрымаліся абсалютна нармальна, як нармальная практыка для Александра Лукашенко, які перастаў быць прэзідэнтам, а стаў правіцелем. Спадар Анатоль, памятаем, што вось лічбы, якія тады намалявала Ярмошына, увогуле вельмі здзеклівыя. Нібыта амаль 88% выбарнікаў былі тады за вечнага Лукашэнку. І адначасова тагачаснае незалежнае пытанне інстытуту Гэлапа, тады гэта яшчэ было магчыма на тэрыторыі Беларусі праводзіць такія пытанні, давала толькі 39% у падтрымку гэтых зменаў у Канстытуцыю, то бок роўна ў 2 разы менш, чымся намалявалі. Вось такі, па сутнасці, звычайны цынізм быў праяўлены тады лукашэнкаўскай сістэмай. Ну, насамрэч, так, гэта ўжо выглядае даволі дзіўным, калі
у 96-м годзе Александр Лукашенко, он фактычна знаходзіўся ў стане вайны з легітымным Верховным Советам і Конституцыйным судом, а ён атрымаў перамогу, у тым ліку дзякуючы таму, што ён быў больш папулярным, чым дэпутаты і суддзі. Гэта трэба прызнаць як відавочны факт. Але ўжо праз фактычна 2 кадэнцыі ён ужо не выглядаў як чалавек, які папулярны, які можа атрымоўваць вось такія адсоткі. Тым больш, што гэта пытанне насамрэч не было папулярна сярод людзей. Людзі ўсё ж такі выступалі сваёй большасці, каб абмежаваць знаходжанне каля ўлады нейкім фіксаваным тэрмінам. Таму відавочна, што вось гэты рэферэндум быў сфальсіфікаваны, што Лукашенко не меў больш, але ён ужо пачаў трымацца каля ўлады дзякуючы сілавым сродкам і дзякуючы маніпуляцыям і фальсіфікацыям падчас выбарчых кампаній. Спадар Анатоль, вы узгадалі про сілавыя сродкі і сапраўды вось у 2004 годзе падчас гэтай кампаніі па рэферэндуме, падчас галасавання вас таксама тады збілі, на вас накінуліся, збілі таксама на светлай памяці Паўла Шарамета. І ў той жа час была акцыя каля КДБ стыхійная, калі беларусы выйшлі. І там быў Павел Севярынец, тады старшыня Маладога фронту. І як не дзіўна, у той сітуацыі старшыня КДБ Леонід Ерын выйшаў на размову з Паўлам Севярынцам. І нават вось ён тады сказаў, што нібыта справа зніклых Ганчара, Красоўскага, Завадскага і таксама Захаранкі калісьці выйдзе наяву. Цяпер, здаецца, цяжка сабе ўявіць, каб вось так на мітынг выйшаў нейкі функцыянер КДБ да лідараў апазіцыі. Ну, ўсё ў параўнанні. Натуральна, што за гэты час шмат што змянілася. Так выходзіў не толькі Ерын. Я сам не Казуль незвычайным. І бачым, што пасля 96-го года рэжым увесь час на сілавыя метады ўтрымання ўлады. Гэта тренд, гэта тэндэнцыя, якую мы фіксуем. Сёння мы можам толькі адзначыць наступнае, відаць, што он пайграў не ў 2026 годзе, калі мы усе і ўнутры Беларусі, і міжнародная супольнасць дазволілі Александру Лукашенку парушыць Конституцыі, разогнать законный парламент и тады это была параза, якую мы адчуваем до сённяшняга дня. Спадар Анатоль, вось вы кажаце пра гэтую таксама паразу, і зноў-такі, калі вярнуцца да 2004 году, калі нават тады ўжо большасць не была за тое, каб Лукашенко працягваў заставацца ва ўладзе, не абмежаваныя гэтыя тэрміны. Вось якія высновы з тых падзеяў можа зробленыя, як пытанне, як цяпер вось скончыць узурпацыю гэтай улады, што вось якія лекцыі зроблены з тых мінулых гадоў, якія былі памылкі ў нашага грамадства і палітыкаў? Ну, ведаеце, гэта непростае пытанне. Я думаю, высновы мы кожны робім. Хтосьці высновы ў 95-96 годзе, а хтосьці ў 2020 годзе. Самае галоўнае, это было тое, што падаўляючая большасць людзей спрабавалі жыць па прынцыпу «моя хата з краю». Прыйшлі да суседа, але да мяне не прыйдуць. Мне падаецца, што вось у мінулым годзе большасць беларусаў гэта зразумелі, што гэта датычыць кожнага з нас, і не можа быць сітуацыя з нейкім Дедам Морозам, які прыйдзе і вырашыць за нас беларускае пытанне. Такое разуменне прыйшло да большасці. Але мне падаецца, што гэта з аднаго як кажуць французы, лепей пазней, чым ніколі. Я думаю, што ёсць зараз у людзей самае галоўнае разуменне, што калі ты не вырашаеш
праблемы сёння сам, то гэтыя праблемы ты перакладваеш на плечы сваіх дзяцей. Спадар Анатоль, дзякую вам вялікі за гэты каментар. Анатоль Лябецька, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у парламенцкай супрацы, таксама ў канстытуцыйнай рэформе, таксама былы старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі, дэпутат Верхоўнага Савету 12-13 склікання быў маім спадарства госця ў гэты вечар. І на развітанне хацелася б вось яшчэ ўзгадаць, 24 кастрычніка мае скончыцца тэрмін зняволення Дмітрая Фурманова, каардынатара ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай, асуджанага суддзёй Кастрычніцкага района Горанні Вольгай Бекушавай на 2 гады ў калоніі агульнага рэжыму па крымінальным артыкуле 342. Дмітрый зараз знаходзіцца ў турме Віцьба нумар 3. Доўга, не маючы ад яго вестак, у Віцебск прыехаў бацька палітзняволенага. І вось што ён нам распавёў. Последний раз Диму мы видели 11 августа. 10 августа был суд окончательный. И после этого суда на следующий день мы получили свидание, видели его в Родинском СИЗО. Это был крайний случай, когда мы его видели. После этого нам свидания не давали. И 28 августа его этапировали в колонии номер 3 поселка Витьма. 29 августа он уже появился в этой колонии. Нам сообщила администрация, что он прибыл в их исправительное учреждение. К сожалению, после этого мы никакой информации о его местонахождении, где он и как, мы не получили. По прибытию в колонию он находился в карантине, но на 3-й день нахождения в карантине он получил замечание дисциплинарное по непонятно какому там нарушению мелкому. И его определили в штрафной изолятор. В штрафном изоляторе он, к сожалению, находится и до сих пор. То есть уже более месяца он находится в штрафном изоляторе. Мы попросили адвоката Диминова, чтобы он посетил его здесь, в колонии. Он с трудом проник в эту колонию, потому что от Димы заявления никого не было, потому что он находился в штрафном изоляторе, в котором нельзя ни читать, ни писать, никаких заявлений делать. И он узнал, что он находится там по пустяковым замечаниям. И должен был находиться там до 30 августа. До 30 сентября. Вот. Но 30 сентября его не выпустили, потому что он получил очередное замечание. Мы ждали от него телефонного звонка, который должен по графику быть, который предоставлялся для их отряда. Он находится в 9-м отряде, но там так и не появился, потому что находился в штрафном изоляторе. И наше беспокойство перешло уже не просто беспокойство, а тревогу. Я вынужден был, посоветовавшись с женой, которая на данный момент находится в весьма тяжелом состоянии по состоянию здоровья, приехать сюда и разобраться. Я накануне записался через приемную, вот, именно на сегодняшний день, на 10 часов. И был принят руководством колонии в лице заместителя по режиму, вот, Дмитрием Николаевичем. Надо сказать, что разговаривал он достаточно вежливо, корректно, тем более, когда узнал, что я сам военнослужащий бывший, служил в достаточно серьезных войсках, мы с ним поговорили больше даже по душам, чем по протоколу. Но, тем не менее, я попросил его мне объяснить, какова же причина нахождения Дмитрия Фурманова в изоляторе столь длительное время. Он мне перечислил, какие там были нарушения. Нарушения, смешно даже сказать.
Просто какое-то к нему было предвзятое отношение, предвзятое внимание. Просто-напросто за ним очень внимательно наблюдали, не как за другими. И, видимо, постарались его изолировать от общества заключенных, для того, что тем более ему остается вот этого совсем немного, но тем не менее, чтобы он каким-то образом, видимо, не повлиял на общее настроение в отряде или в колонии. Ну, короче говоря, сложилось такое мнение, что к нему очень пристальное внимание, и за любую маленькую провинность он получал замечания, поэтому он оказался сразу же, на 3-й день после того, как прибыл, в штрафном изоляторе, где находится и до сих пор. Спадарства, з вами був Вітал Цівчик. Бережіть себе.